наша мова дазваляе выказацца і паэту, і празаіку на любую тэму. Пронесутся ў парыве адным дождь і снег, каб упасці на крэўныя гоні адчайна, перад воляй вышэйшай наш радасны грэх стане святасцю праведнай і незвычайнай. Ці раней, ці пазней нас абдыме зямля, адпускаючы душы да неба ў адветкі, плоть у плоть перальецца, пасля спакваля, і ад еднасці гэтай народзяцца кветкі. Выйдуць двое сюды і суцішыць свой крок, каб адчуць, як трапеча жыццё несціхана, усміхнецца іх шчасце, здалёк Васілёк, галавою прыветна, кіўне запахана. Нічога не хочу, нічога, нічога, ні грошай, ні славы, ні шчасця сляпога. А толькі ўсё ждуе, каб родная мова хутчэй дачакала свабоднага слова. Пакуль не даждуся багацця такога, нічога не хочу, нічога, нічога. Под гэтымі радкамі і вы падпісаліся б, і я падпісаўся б. І вот гэты матыў гэтай праз всю нашу гаворку сёння будзе з вами. Пра родную мову, роднае слово. Але хіба пачнем трошки здаля, з вашага прозвішча. Хаця чаго здаля? Гэта, можа, асноўнае. Ваше прозвішча Законнікаў. І ведаеце, я задумаўся, што яно не сялянскае, яно, здаецца, юрыдычнае. Ці вам вядома выток гэтага прозвішча? Ці легенды, сагі, паданні сямейныя ёсць якія? Ёсць легенды, і не одна легенда. Я хочу сказаць, што я таксама быў зацікавіўся гэтым пытаннем наконт свайго прозвішча, але гэта было ўжо ў 9 класе, не з самага дзяцінства. Справа ў тым, што гэта прозвішча паходзіць, відаць, мне бліжэй гэта легенда ад слова законнік, монах. О, як? Гэта ідзе здалёку. І справа ў тым, што вот гэта, як кажуць, дабавачка, это «оў», яна ўзнікла ўжо пазней. А мне так падаецца, што раней было прозвішча маіх продкаў Законнік. Пісарчукі прыпісалі. Там пісарчукі, відаць, да, як у армію бралі, ці што, і яшчэ раней, это не толькі дзеда, а ўжо там дзе-то пра-пра-пра, і атрымалася вот эта вот дабавачка. Ну, хочу сказаць, што ёсць і іншая легенда. Справа ў тым, што мае дзяды, ну, па тым часе былі людзьмі адукаванымі, можа быць, нават і там далей, яшчэ, скажем, па лініі бацькавай, вот адкуль ідзе это прозвішча Законнікаў. Значыць, дзед мой быў да рэвалюцыі настаўнікам у школе. І ён быў чалавек дасведчаны, законы ведаў. І плюс яшчэ тут такое, што вот пра дзеда гаварылі нават тое, што ён чарнакніжнік. Што ён можа нешта вылічаць, здагадвацца. І да яго прыходзілі, нават калі каня ўкралі, прыходзілі людзі, дзе той конь. І ён, это справа ў тым, што я разумею, што это такое. Ён проста быў бывалы чалавек, вопытны. Ён ваяваў у першую імперыялістычную вайну, быў атручаны газамі пад Смаргонню, быў георгіўскім кавалерам узнагароджаны. І проста чалавек быў вопытны, ён проста ведаў, дзе што можа быць. Вытокі любові да роднай мовы, адкуль яны ў вас? Ну, я хочу сказаць, што калі ўсё жыццё пакладзена на гэта, так? Ну, што мне гаварыць? Маё жыццё ўсё пакладзена на гэта, на роднае слова. І хочу сказаць, што не так проста гэта ішоў я да гэтага. Таму што... Як і кожны з нас. Як кожны з нас. Таму што сітуацыя ў нас у Беларусі складаная з моваю. І бачыце як, калі столькі стагоддзяў адвучалі ад мовы, калі за мову расстрэльвалі, то, прабачце, не кожны чалавек можа, так сказаць, уключыцца ў гэты працэс і стаць, скажам, ну, такім ужо патрыётам адданым гэтай справы. Я пачаў пісаць вершы на рускай мове. Я пачынаў на рускай мове пісаць. Я толькі з 9 класа перайшоў на рускую мову. Так што добры чалавек такі, Владимир Петрович Гончароў, на жаль, загінуў.
прислал мне лист с Витебска рабочего и сказал, что Сергей, у тебя же еще белорусская мова просто с усіх твоих, як кажуть, порст твоих иде. Ты что это у тебя за русская такая мова? Это же белорусская, только ты просто стараешься, так сказать, вот як нас вучуть писать. И потом пошли верши, вот, и так вот я, дякуючи этому человеку, я его вельми вспоминаю светло. Почав писати по-білоруську. Як ви думаєте, в чому то, що з вами, нам з вами і любо, і дорого, а для інших супротивників наших, ну, реч амаль не має ніякого значення. Ті думали, ви про це, розважали. Я часто розважаю про це і думаю, тому що ну, без этого моего життя б не було наогул, коли не думати про це. Справа ось у чим. Мова, як я так думаю, мова – гэта нешта больш важнае, чым сродак паразумення. Безумоўна. Таму што мова яна ў плоці, ў крыві чалавека. І я, напрыклад, наглядаючы за тым, як адбываюцца падзеі вот у нас на тэрыторыі Беларусі, уже адчуваю, што новыя пакаленні, якія не працуюць у мове душою, розумам, для якіх мова яна толькі экзотыка нейкая, а не рабочая мова, гэтыя пакаленні ўжо страчваюць і ў сваім характары нешта. Нават не рабочая, не молитва для іх. Ну, не религия. Я, скажем, думаю, что, коли так говорить, что молитва, я б не сказал бы, что мова повинна быть молитвой. Яна повинна быть органично, натурально жить вот у тебе, у человека. Як у души, як повітря, як кожен день вот треба сонце заходить, так і мова потрібна, так сказать, кожному чоловіку. Справа інша, що у нас ситуація така атрымалася, що люди не задумваюцца сёння над гэтым пытаннем, тому что, ну, пытанняў шмат. Выжыць трэба сёння, цяжкая сітуацыя эканамічная і так далей. І поэтому людям здаецца, што моўнае пытанне, яно такое пабочнае, што будзе хлеб, будзе каўбаса, а што там тая мова, што ты з яе возьмеш з этой мовы? Вельмі цяжка, як кажуць, аднаўляць, вельмі лёгка нішчыць всё. Это не толькі моўнае пытанне, это наогул наше жыццё ўсё. А калі моўнае гаварыць, то, конечно, тому, хто адрокся ад чого-то свайго, ад роднага, яму цяжка прызнацца ў гэтым. Ён, можа быць, і пакутуе, але вярнуцца ніяк не можа. Яму здаецца, што калі ён вернецца, значыць, ён пераступіць праз сябе, і, значыць, ён нечым нанясе сабе нейкую шкоду. Гэта ўсё не так. І вяртацца да сваіх каранёў і да сваёй мовы можна ў любым узросце, абсалютна ў любым. І не трэба сароміцца этого. Я назіраю, як многія людзі, яны ламаюцца, яны баяцца, яны не могуць добра гаварыць. А я заўсёды такім людзям кажу, не саромейся, кажы. Ну, сёння ты так гаворыш, потым станеш лепей гаварыць. Ну, не ўсе ж адразу навучыліся англійскай мове, ці нямецкай, ці французскай. Вучацца людзі. Значит, яна патрэбная. Раз ты тут жывеш, значит, эта мова дзяржаўная, наша, таксама беларуская дзяржаўная, поруч іх, ну, захацелі рускую, ну, ладно, хай руская дзяржаўная будзе, але ж наша, што дзяржаўная, і наш таксама такі статус дзяржаўны мае. А чаму ж мы ёй, так сказать, не даем таго статуса дзяржаўнасці? Мова наогул для чалавека, яна, гэта ягоны арганізм. І пагэтаму заўважаю, вот это я працягваю сваю думку, заўважаю, што новае пакаленне, яны губляюць нейкія рысы свайго характару. Вы разумееце, што калі не думаць пра сваю мову, пра сваю зямлю, пра сваю культуру, значыць, не думаць пра сваю годнасць як чалавека, хто ты такі на этой зямлі, чаго ты сюды прыйшоў? Калі ты прыйшоў на гэту зямлю, калі табе дадзена спрадвеку гэта мова, ты павінен яе шанаваць. Таму што гэта такі скарб, якога ніхто нідзе табе потым не дасць і не заменіць. І пагэтаму мова, я лічу, што мова, яна ўплывае нават на характар. І сёння вот эта безлабернасць
хаос этот, тое, што нашы многія суайчыннікі абсалютна спакойна глядзяць на безгаспадарчасць на всякую, што робіцца з іхнай зямлёю, што робіцца з нашымі лясамі, што робіцца з нашымі землямі, з нашымі малымі рэкамі, азёрамі, колькі ўжо знішчана ўсяго, это выведзена з ужытку ўжо столькі нашай зямлі, это все повязано. Земля, мова, культура, душа народа, это все повязано. И поэтому все связано, знітавана. Поэтому вот что такое мова. Мова... Не гэта так я читав, ну, аргументи, факти потрапили мені в руки. Вот я там вичитав. Ви зробив питання, адказ там таке було. Ось сім'я Митьковых питається. Моя дочь с 3 лет жила в России. Там она и пошла в школу. С 96-го года живет в Белоруссии и ходит в 7 класс. Заставляют изучать белорусский язык и литературу. Имеем ли мы право отказаться от изучения белорусского языка и литературы? С уважением, семья Митьковых. Ну вот что вы, громадянин Беларуси, Республики Беларусь, поэт, патриот, отчуваете, коли вот такие появляются публикации, запытания такие? Что вы отчуваете? Я вам скажу, что, конечно ж, адчуванне не з самых лепшых, калі вот читаешь такое, але з другого боку, Владимир Ильич, я б сказал бы вот что. Я это писал и 1,5 уже не раз, выступаючи по телебаченню и по радио. Я не прихильник того, как примушать людей говорить по-белоруску. Многие из них, может быть, уже и не заговорят. Я за другое. З малых гадоў, з дзіцячага садка трэба пачынаць гэту всю справу. І тады не будзе ніякіх праблем, і не будзе такіх пісем. А калі людзі прыязджаюць да нас з іншых месцаў, конечно ж, я хочу сказаць, што адразу ён не можа так уключыцца і, скажем, тая ж там дзяўчынка ці хто там, значыць, каб яна адразу разумела і мову, ўсё, калі яна сама, так сказать, не адсюль, калі яна з Расіі ці, скажем, яшчэ з якой-то рэспублікі, яна павінна паступова, конечно, авалодваць. Але тым не менш, я думаю, што і бацькі яе, і сама яна павінна разумець, што калі ты будзеш жыць у гэтай рэспубліцы, ты станеш грамадзянкай гэтай рэспублікі, то гэта проста неабходна ведаць мову таго народа, сярод якога ты жывеш. Хутка зазімак возьмецца, гусцее, чарнее вада, чайка крычыць над возерам, а можа, галосіць бяда. Ліс, што плаваў пад просенню, у вечнасць вятрыска панёс. Цёмныя воды восені захлістваюць стомлены лёс. Лёс, якому агледзены, наладзяцца толькі адны. Радасці хлеб не з'едзены, не выпіты кубак віны. Крыжык пакут, што носім мы, сагрэецца нашай крывёй. Цёмныя воды восені просветлены усмешкой твоей. Сергей, вот вы шмат по свету ездили, не просто ездили с клопотом, державным клопотом, культуры. Ну, меня недавно вернулись только с Кракова. Туристских поездок у меня николи не бывало. И снова поездка у вас прадбачится, это самое. Будешь. А вот, коли, скажу, славянский свет весь объездили? Ну, я не скажу, что весь, я только бывал, значит, это Югославия, Польша, значит, у Болгарии я не был. Я до чего это спытался, не то, что у вас фотоздымочки есть по вашей вандровке, не вандровке, а ваши клопоты замежные. Коли б я, скажем, по свете славянским поехал и користался только своей мовою, родной белорусской, чи бы вы зразумели эту славянскую свете? Абсолютно. Абсолютно. Я вам зараз скажу. Мне давялося на своей мове говорить у многих краинах славянских. Ну, скажем, самые близкие наши соседи – это украинцы. Я заўсёды там говорю по-беларуску, яны по-украинску, мы один одного разумеем. То же самое у Польши. Вот я только недавно вернулся с Польши, был у Кракове, у Варшаве. Так само с литераторами, со своими сябрами говорил на своей мове. Мне давялося быць, я ўжо згадваў, у Югославіі. З сербамі можна спакойна гаманіць, а яны на сваёй мове, я іх разумею. Ну, процентаў на 80 разумееш, там по кантэксту здагадаешся. Вось. Тое ж самае у Словакіі. Словаччына таксама для нас, яны нас разумеюць. І ёсць яшчэ шмат славянскіх народаў, з якімі можна спакойна гаварыць на нашай мове. І адзін аднаго зразумеем. Наша фраза беларуская
музыка нашей фразы, она абсолютно адрозніваецца от русской, от украинской, от словацкой, от польской. У нас своя музыка. Нават у прозе своя музыка. Я уже не кажу про поэзию. А поэзия значно адрозніваецца от іншых поэзий свету. И поэтому тут мы губляем многое разом з мовою, коли мова наша становится такая унификованная, потом налет вот этой русификации, ён нашу мову, значит, приводит до нейкай такой руская мова, я выдатна да і адношуся до рускай мовы, але руская мова, она трошки больш залітаратураная, она такая, як бы сказать русским словом, лашчоная. Наша мова, она больш земная. Наша мова, она такая, может быть, трошку больше такая вугловатая такая, але она настолько заземленная, что тяжко перекладать. Вот бачите, як атрымалася, что на русскую мову немагчыма перакласці Караткевича. Ён настолькі беларускі. Немагчыма Панчынку перакласці на рускую мову. Ну немагчыма. Вот сколькі перакладаў не было, а яны не перадаюць ні Панчынку, ні Караткевича. Я хотел вам вельмі цікавы эпизод один привести. О, я чакаў, давно. Я хотел один эпизод. Значит, что за эпизод? Мне довелося быть в Италии. Я там был по литературных справах на международном, значит, фестивале поэзии на Сицилии. А потом 4 дні попросился, что кажу, что побыть в Италии, не быть в Риме, может, другим разом не буду. Сэкономленные эти командировочные, дайте вы мне, я полечу в Рим, и там побуду, хоть Рим погляджу. И вот в Риме меня приймали в университете. И диво дивное было, что когда сказали, что тут будут люди, которые вывучают славянские мовы, ну я так подумал, ну что ж, русскую, конечно, там вывучают, болгарскую, там польскую, может, украинскую. Это в Италии? Это в Италии, в Риме, в университете. А як же моя, коли у меня дома ничего нема, так что ж тут уже в Риме дочекаешься. И вот на мое здивление, и на мой сором, и на мое захопление, на мою радость, это просто было такое, у меня отчувание было, что я просто не ведаю. Значит, меня знакомить. Испанцы выучают славянские мовы, англичане, португальцы, шведы, многие там были, ну и сами итальянцы. И тут же два было африканцы. Ну, яны не любят, когда говорят негры. Ну, мы говорим негры, ну, два африканцы. Один из Мозамбику, а другой был с Ганы. И вот, значит, эти африканцы говорили со мной по-белорусски. Уявляете, Владимир Ильич, якое было моє адчуванне? Якое было адчуванне? Так вот, вывучаюць беларускую мову. І гэтыя людзі вывучалі, іспанцы, все. Гэта мова гучала там у Ріме. З вялікай радасцю я пачуў і украінскую мову, яны украінскую мову вывучаюць. Мне давялося пабываць много дзе, у многіх краінах свету. І тут просто коротко хочу сказать. Вот, скажем, гэта статуэтка. Яна зроблена по моей просьбе у Палермо на Ганчарнай вуліцы. Просто на моих вачах майстры, выдатныя майстры італьянскія, зрабілі вот эту молодую сицилийку, якая ідзе з жбаном по ваду. Вот гэта таксама на Сицилии, это папірус, таксама такі вот сувенірчик адтуль з Італіі. Я ніколі не привожу нейкіх сувеніраў іншых. Я привожу кніжкі і вот такія рэчы. Ось передо мною книжка, вот эта вот «Вечера под райским древом». Она вышла в 96-м годзе. Гэта мае развагі пра жыццё розных еўрапейскіх краін, дзе я быў. І потым зноў жа я паўтараю, што я бываў не турыстам, я жыў у сем'ях. Я жыў у сем'ях рыбакоў, урачоў, святароў, інжынераў, мастачкі ў сем'і жыў, скажам, усюды, і ў Францыі, і ў Германіі, і Швейцарыі мне давялося бачыць жыццё знутры.
вот эта вот книжка, она оздоблена фотоздымками моими. Это мои авторские здымки. Вот. Авторські. Вот это все авторские здымки. Тут, может, зредку только есть чужие, там пару здымков неких. А так это все мои здымки. Дык што пад райскім дрэвам там наговорили? Вчора під райським древом, значить, говорячи про Германію, говорячи про Францію, про ту ж саму Югославію, я перекидываю, як кажуть, мосток до нас. Толькі Гляджу тое жыццё, як там, што робіцца там у сельскай гаспадарцы, што робіцца ў транспарце, што робіцца ў культуры, у кнігавыданні. Я перакідваю масток сюды, параўноўваю. Можа, у нас што-то лепей, можа, у іх што-то лепей. І я заўсёды адтуль прывожу нейкі вопыт, што тычыцца часопіса майго. Або я расказваю пісьменнікам, што робіцца там у гэтых краінах, у кнігавыданні, як лепш паставіць эту справу. А наогул-то хочу сказаць, што вот эту кніжку, каб пачытаў любы наш чыноўнік, які займаецца нават сельскай гаспадаркай. Я расказваю, скажем, французскі вопыт па сельскай гаспадарцы, як людзі працуюць. Я жыў у фермераў. І я вам скажу, што это вельмі цікава ўсё. І тут жа праблемы моўныя ёсць. Это тады, як мы былі ў Рыме. Значыць, у гэтай дэлегацыі разам са мною на фестывалі паэзіі быў Роман Лубкіўскі. І вот мы сядзелі з ім у Калізеі ў Рыме. На прыступках убачылі, расце кустик полыну. И вот мы полын гэты, вот этот шчымлівы пах, я з этого пачынаю свой вот этой нараз про Італію. И он нагадаў мне маё маленство, вот пасляваенные этой папялішчы, мы ж все вырастали на папялішчах. И там буяў полын таксама. И вот эта трава такая, она нейкая загадка, вот этой вот пах полыну, он заўсёды неяк трывожыць душу. И тут вот, вот калі ласка. З таго, вот, што мы гаварылі пра гэтых афрыканцаў. Сваю цікавасць менавіта да беларускай мовы аспіранты-філолагі растлумачылі тым, што яна самая чыстая, незасмечаная з усіх славянскіх моў і захавала ў сабе са старажытнасці багатую праславянскую лексіку. Такая характарыстыка, ацэнка нашай мовы не былі для мяне адкрыццём. Але я слухаў гэтыя словы з пачуццём радасці і ўдзячнасці. Пасля той гаворкі прыйшла ў галаву мара, якую, канешне ж, нельга здзейсніць. Як добра было б, каб узяць ды пасадзіць за стол з гэтымі рымскімі аспірантамі, афрыканцамі, усіх нашых беларусаў па пашпарце, якія грэбуюць родную мову, якія не гавораць нармальна ні па-руску, ні па-беларуску, а на жахлівай трасянцы. Можа, хоць бы тады нешта зварухнулася, ускалыхнулася ў іхніх душах. Я разважаю пра тое, што мяне заўсёды здзіўляе ваяўнічая агрэсіўнасць многіх суайчыннікаў дачынення да роднай мовы. Яны ніяк не могуць зразумець, што мова – гэта нешта больш значнае і важнае, чымся проста сродак для паразумення. Хіба можна ўявіць англічаніна, немца, француза, італьянца без роднай мовы? Яна частка жывога арганізма, яна ў плоці і ў крыві. У чалавека, які пераходзіць на чужую мову, мяняюцца псіхіка, характар, паводзіны, а ў яго нашчадкаў і сам нацыянальны генны код. Гэта адбываецца, можа, не так прыкметна, не так хутка, але непазбежна. Асабліва выразна бачны змены праз некалькі пакаленняў, да чаго мы ўжо дажыліся на Беларусі. Вот пра што я гавару ў гэтых кнігах. Так вот, і я ішоў... Ну, не толькі пра гэта. І я ішоў, ведаеш, Сергей, з гэтым самым, за той жа думкай. Вот у ўсіх народаў, я запісаў сабе, мова катэгорыя патрыятычная. А ці гэта паняцце носіць да Беларусі, да беларускіх чыноўнікаў? Якраз тое, што моды. Я хочу вам сказаць, што я вельмі радуюся сёння маладому пакаленню. За імі будучыня. Я настолькі, як кажуць, калі бываюць вот нейкія хвіліны такого расчаравання, нейкай дэпрэсіі, бачыш, што працуеш, як быццам у пясок это ўсё. Але часам такое ўзрушэнне бывае, што вот як асабліва як я сустракаюся з моладдзю, у нас хорошая моладзь. І я вам скажу, што ніхто гэту моладзь ужо не паставіць на калені. Гэтыя людзі будуць, нехай сабе, скажам, там, мовою цяжэй, як кажуць, будзе авалодваць трошкі працэс больш складаны, але гэтыя людзі ўжо жывуць у новым свеце. Яны ўжо разумеюць важнасць культуры нацыянальнай, мовы. Яны па-другому ставяцца. Хоць он можа і не гаворыць пакуль па-беларуску, але ён ужо бачыць вартасць вот гэтых катэгорый. Як вы сказалі, катэгорыя патрыятычная. І вот я ехаў вот на перадачу, ехаў зараз в аўтобусе. 37-й аўтобус. Фламастарам напісана: «Хто страціў свой розум, той страціў усё. Владимир Караткевич». Ага. Вот я ехаў, стаяў і паглядзеў. Конечно, кепска, што спісана стенка этого аўтобуса. Але ж якія словы.
Значит, кто написал? Я не думаю, что этот человек написал, якому 90 годов. Это написал молодой человек. Так от я ще думаю, а чому у нас слово патріотичний патріот існує? Але хто нас називається патріотами зараз? Цікаво речі. Ну, у нас змінений, як кажуть, ракурс відносин. Хто патріот, хто не патріот. Я думаю, що патріот – це той, хто хворіє за свою землю. Каб вона була сьогодні чистей, лепей, тому що вона у нас під Чорнобилем, нам треба її виратувати. Той, хто хворіє за наших дітей. Але одно з самих найголовніших, навіть не тільки фізичне, само собою, але і моральне. От эта ниточка моральная, тая, что человек повинен поважать свою мову, тое, что ему дадено оттулище, далеко-далеко оттуле. Богом дадено. 1000 годов, может, более еще. Оттуле это все идея. Поэтому не шановать такое, это просто, ну, это я не знаю, як это назвать. Это той человек, он не патріот. Який ж він патріот, коли він гэта не шанує? А як ви глядите на от що Іван Петрович Шемякін пропонує, він писав президенту лист, як вирішити питання мовного в Білорусі. Ви пам'ятаєте, що він пропонував? Він не один лист писав, по-моєму, 3. Ну, і пам'ятаєте, що які... Ну, трошки пам'ятаю, що там було. От як ви глядите. Він каже, що запотребувати. Це елементарна проблема вирішається, що громадяни Білорусі повинні вольно володати одною, другою мовою. І ніяких проблем не буде. Значить, я можу вам так сказати, по своєму опиту, що я бачив у інших людей. Ну, по-перше, коли брати Францію. У Франції вже 2 рази за останні роки прийнята державна постанова об обороні французької мови. Можете уявити? Французької мови, яка гучить во всім світі. І прийняли 2 державних постанови від засилля іншоземних слов. От які відносини до мови до своєї. Далі. Усюди говорять, що от, значить, у Швейцарії, скажем, 4 мови, і, значить, не потрібно, щоб була, скажем, білоруська мова, ми можемо обходитися і русською. От. Що таке Швейцарія? У Швейцарії гучить німецька в основному мова, італійська, французька і ретро-романська. Але, пробачте, всі чиновники Швейцарії ведають всі гэтыя мовы. І паперку табе выпісваюць на мове того кантона, якая лічыцца дзяржаўнай у іх, і на мове, калі трэба табе, на другой мове, якую ты хочаш яшчэ. Але дзяржаўная мова, яна заўсёды усюды, у паперах, усюды яна гучыць. У нас жа, прабачце, все роўна атрымліваецца дыскрымінацыя, потому что яна можа быць, яна не, ну, могуць сказаць чыноўнікі, ну так людзі ж самі не гавораць, ну што ж мы тут, і он прыходзіць за даведкай, он мяне не патрабуе, каб я даваў даведку на беларускай мове. Это все правильно. Але ж, тым не менш, вот, калі взять по всему, так сказать, объему всего нашего жыцця, конечно же, займае сёння, так сказать, беларуская мова вельмі-вельмі мізэрнае месца. А у цэлым, калі говорить про эту проблему, я зноў уже вяртаюся. Все ж по-доброму пачыналася, все ж было добра. 6 гадоў назад все наладили, бацькі уже згодны, все было нормально. И вот а з дзіцячых садкоў бы і пайшло, і рускае тут будзе, і беларускае, і 2 мы мовы ведаць будзем. А я, напрыклад, лічу, што трэба ведаць чым паболей. Я так радуюся цяпер, гледзячы на сваю, скажем, малодшую дачку. Моя Святлана валодае беларускай, рускай, англійскай, нямецкай. Мне радасна глядзець на это дзіцёнка. Вот яна, вот ёй 20 гадоў, яна працуе зараз у школе, англійскую мову выкладае, вучыцца ў інстытуце. Гэта чалавек Европы. Нашу гаворку, як вы памятаеце, мы пачалі з размовы пра выток прозвішча роду Законнікавых. А не так даўно вычытаў у газетах, што на адным за сценку Віцебшчыны з нейкай нагоды чысцілі старую студню, а ў той студні знайшлі скарб. І самае цікавае, што гэты застенак належаў продкам паэта Сергея Законнікава. От як бывае ў жыцці. Ну, а для нашчадкаў слыннага роду Законнікавых найдаражэйшым скарбам з'яўляецца мова. То няхай ніколі не перасыхае крыніца яе карані. Нічога не хочу, нічога, ні грошай, ні славы, ні шчасця сляпога. А толькі ўсё ждуе, каб родная мова хутчэй дачакала свабоднага слова.
Пакуль не даждуся багацця такога, нічога не хочу. Нічога, нічога.